От моряка до народного артиста СССР. Его роли стали национальным достоянием. Сегодня свой юбилей отмечает народный артист Геннадий Овсянников. Про знаменитого юбиляра расскажет Юлия Лосикова. Подтягнутый, як заўсёды у добрым настроі, дядька Гена, менавіта так да яго звяртаецца ў сценах роднага Купалаўскага, нягледзячы на значны статус у тэатры за 2 гадзіны да пачатку спектакля. У афішы заяўлены бенефісны тыдзень. Кожны вечар пастаноўка з удзелам Аўсянікава. Цяжка палічыць, колькі іх ужо адыграна. Больш за 60 гадоў у прафесіі і нязменна на адной драматычнай пляцоўцы Купалаўскага. А я пачынаў з самых маленькіх роляў. Ванёк у спектаклі па п'есе Святлова праз 20 год. А потым ужо і такая паболей была, Дармідонта. А на радыё, да каго я толькі не перайграў. І Чортам быў, і Вясёлым жалудом быў, і Каменным вуглем быў, і Гароховым супам быў. Ён адзіны адыграў амаль увесь тэатральны рэпертуар драматурга Макаёнка. Самага знакамітага свайго персанажа Цярэнція Калабка з трыбунала іграў аж 20 гадоў. На пляцоўку выхадзіў 650 разоў. За гэты час змяніў 2 тэатральных жонак. Працаваў на пару Захарэвіч, а потым склаўся легендарны дуэт з Макаравай. Камедыя і трагедыя пераплятаюцца ў Аўсянікава ўсё жыццё. Нарадзіўся ў Магілёве, рос без бацькоў у ваенны час. Пасля 7 класа поступіў у машынабудаўнічы, потым паўгода ў параходным у Рызі. Аднак не склалася. Вярнуўся ў школу, і там педагогі драмгуртка параілі ісці ў тэатральны інстытут. Нягледзячы на вялікі конкурс, паступіў адразу. Геннадзі Овсяніку амплуа мудрага старога замацаваў за сабой яшчэ ў тэатральным інстытуце. Усё жыццё іграў герояў двойчы старэйшых за сябе. Аднак сёння ў сваё 80-годзе роля нарэшце адпавядае ўзросту. У соты раз выходзіць на пляцоўку Купалаўскага тэатра ў дударскім вечары. Зрэшты, гэтыя запатрабаваныя амплуа выкарыстоўвалі і беларускія, і расійскія кінарэжысёры. Стужак у Овсянікава няшмат, але запамінальным ён зрабіў кожны вобраз. Он не работает в одном русле, в одном характере. У него очень много манков таких актерских, и его роль, она разнообразна. Если он даже будет играть там драматической роли, все равно у него будут куски комедийные. Если будут комедийные, то в любом случае это будут драматические куски. Вот это и показывает то, что артист высшей пробы. Вот это дядя Гена. Мэтр драматычнай сцэны трымае марку на бенефіцыянта кожны вечар аншлаг. Аднак самы галоўны выхад сёння – акуратна юбілей у Купалаўскім тэатры творчы вечар, прысвечаны дядзькі Гені. Юлія Лосікова, Віталій Дзяшкевіч, агенцтва «Таленавін».